Беларусы – это люди неба. Беларусы – это люди, здольныя сягнуць вельмі высока. Часам нават просто вышэй, чым іншыя. І нам трэба перастаць думаць, што мы такія, нас тут пакрыўдзілі, мы забітыя, мы дробненькія, нас тут з намі кепска. Да, сябры, в рэальнасці 100 гадоў назад беларусаў маглі просто выкінуць за мяжу, яны тут асіміляваліся альбо паміралі. Всё. То есть не было іншага выйсця. Цяпер ёсць солидарность, теперь есть разумение того, что мы вернемся у Беларусь. То, что Беларусь – это ключ до развалу Российской империи, я перакананы и до гэтага часу. Лёсы Российской империи вырашаліся ў Беларусі. Нават взять апошнія, там, не ведаю, 100 гадоў, калі мы возьмем, яшчэ пачынаючы з таго, што цар Миколай II сидел у Беларусі перад тым, як развалілася Россия, в стаўцы ў Магілёве. Ён са стаўкі ў Магілёве паехаў. Піцер і там выракся прастолу. Калі мы пабачым, што лёсы 1917 годзе, нават лёсы рэвалюцыі важыліся тут, урад Чарнова эсэраўскі ствараўся там пад Быхавам, таксама вакол Магілёва як палітычнага цэнтра тады. Калі мы ўбачым, што лёсы вайны важыліся ў Беларусі, лёсы другой сусветнай вайны, падчас першых месяцаў, калі наступалі немцы, падчас аперацыі Багратыён, якая зламала там хребет Гітлеру, это таксама вызначалася ў Беларусі. Калі мы ўбачым, што ў Белавежскай пушчы, не дзе-небудзь, а менавіта ў Белавежскай пушчы былі падпісаны віскулёўскія пагадненні, быў развалены Савецкі Саюз, это менавіта ў Беларусі. І менавіта ў Менску, не дзе-небудзь яшчэ аднавілі штаб-кватэру СНГ, мы зразумеем, што ў Беларусі, як у кропцы, сыходзяцца вось гэтыя, так сказаць, лёсы Расійскай імперіі. РСДРП, камуністычная партыя, якая потым будзе валодаць там паловай свету, настваралася ў Беларусі. Домік першага з'езду РСДРП, ён на плошчы Перамогі да гэтага часу. То есть в Беларусь просто Господ паказвае, вот тут будзе вырашацца лёс Расійскай імперіі. І я перакананы в тым, што беларусы, глыбокія беларусы, веруючыя беларусы, беларусы людзі культуры, яны ўрэшце рэшт спрацуюць у гэтай місіі. Збавіць Расію ад яе ўласнай цемры. Перакананы, што гэта будзе. І перакананы ў тым, што нам трэба працаваць менавіта ў гэтым кірунку найперш.